Добры дзень, шаноўныя сябры, добры дзень, шаноўнае спадарства. Пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка, і я, Вячаслаў Сіўчык. Мы будзем казаць пра тыдзень з 22 па 28 чэрвеня. І я прапаную наступныя пяць падзеяў. 22 чэрвеня — дзень памяці Васіля Быкава, 85-я гадавіна напада Нямеччыны на СССР. 26 чэрвеня — 85 гадоў расстрэлу калоны вязняў Мінскай турмы і калоны вязняў Глыбоцкай турмы. І там жа 26 чэрвеня Міжнародны дзень падтрымку ахвяраў катавання. 26-27 чэрвеня сустрэча Лукашэнкі з Пуціным. 23 чэрвеня рэзалюцыя Сената ЗША аб спыненні баявых дзеянняў супраць Ірана. 27 чэрвеня чэмпіянат свету па футболу. Не вельмі заўважная абавязковая рэклама ЛГБТ на матчы ў Сіэтле між Іранам і Егіптам. І пятае — даты беларускага календара. Натуральна, 22 чэрвеня, 85 гадоў пачатку вайны паміж нацысцкай Нямеччынай і камуністычным Савецкім Саюзам, той вайны, якая вельмі моцна ударыла па беларускай нацыі. Але ж лічу і спадзяюсь, што падтрымаеце, што 22 чэрвеня в першую чаргу гэта мусіць быць днём памяці Васіля Быкава, сапраўднага фронтаўца, франтавіка, беларускага класіка беларускай літаратуры, выбітнага мысляра і аднаго з тых дзеячоў, якія пачыналі вось нашу хвалю беларускага адраджэння. В кнігах Быкава ёсць праўда пра вайну. Тую праўду хаваюць сёння ад людзей в Беларусі. І тое, што вайной прыкрываецца і Лукашэнка, і ягоная банда, это вельмі кепска, бо яны з тых людзей, якія ідэйна блізкія да ўсіх тых катаў, якія масава расстрэльвалі беларусаў в часы Другой сусветнай вайны. А расстрэльвалі з абодвух бакоў і масава. І гэтага не мусіць быць. Беларускі народ, ён пераможца в вайне з нацызмам. Але ж гэтую перамогу камуністы скралі у беларускага народа. Мы памятаем пра это. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, калі ласка, падтрымайце YouTube канал Вячаслава Сіўчыка, мой YouTube канал. Вельмі прашу, каб пашыралі інфармацыю аб тым, што такі YouTube канал ёсць. І калі можна, рабіце ахвяраванне. Гэта можна зрабіць па першай спасылцы под гэтым відэа. Свой да свайго па свае. Вось якраз 22 чэрвеня 41 года, практычна па пачатак ліпеня, адбываліся масавыя расстрэлы вязняў в турмах БССР. Забіта было не менш 10 тысяч человек без суда и следствия. І былі жахлівыя маршы, так званыя расстраляныя калоны. І вось якраз 26 чэрвеня гэта і расстрэлы в чэрвені ўрочышча Цагельня. Нагадаю, што Беларускі народны фронт штогадова арганізоўваў акцыі па ўшанаванню вязняў Менскай турмы. Далучаліся дэлегацыі з Літвы і з Польшчы, таму што там забіты былі і літоўскія, і польскія дзеячы, дастаткова вядомыя. І 26 таксама чэрвеня жахлівая гісторыя вёскі Мікалаева Шумілінскага района, дзе была расстраляна калона з Глыбоцкай турмы. Вельмі, конечно, шкада, што ўжо прайшло столькі часу, 85 гадоў, але няма на нават тых помніках, які ўдалось паставіць да Александра Лукашэнкі, всех імёнаў, кого. Забілі сталінскія каты, выкарыстоўваючы вайну. І, на вялікі жаль, нават от агульныя тэмы наконт расстрела вязняў, яны в гістарычнай беларускай навуцы вельмі слаба прадстаўлены. А калі шчыра, так наогул практычна не прадстаўлены. А значна больш палякі гэтым займаюцца і сур'ёзней. Ну і не трэба забываць, што тая же вёска Мікалаева, яна ўжо другой хвалі энкавэдыстаў, якія былі смершаўцы. Гэтая вёска, як шмат якія вёскі Беларусі, была спалена, каб ворагу ничего не дасталося, і людзі зімавалі в землянках. Бо вайна — это зусім не тое, што паказваюць по тэлевізору в голливудских боевиках, где один боец знішчае да некалькіх батальёнаў суперніка, пры гэтым его просто крышку паранілі, ён адразу зноў пачынае бегаць. Вайна зусім іншая. Беларусы гэта ведаюць па лёсу уласных сем'яў. І, мусіць, не выпадкова, што 26 чэрвеня 87 годзе было абвешчана, што это міжнародны дзень падтрымку ахвяраў катаванняў, потому что таксама вайна, яна прыводіць да масавых катаванняў, гэта было і падчас Другой сусветнай вайны, гэта заўсёды пры ўсіх войнах. Ну а калі казаць пра катаванне, то Беларусь наперадзе планеты всёй, таму што вось тое, што вы зараз бачыце в свеце, а это можна характарызаваць адным словом — бардак, яно пачыналася в Европе якраз з дыктатуры Александра Лукашэнкі. І адразу, калі усталёўвалі дыктатуру, то катаванні супраць беларусаў зрабіліся сістэмнымі, яны праводзіліся весь час, покуль развівалася гэтая дыктатура, і, на вялікі жаль, ахвяры гэтых катаванняў, людзі, якія пацярпелі, яны абсалютна не падтрымліваюцца, бо такіх людзей вельмі і вельмі шмат. Я спадзяюсь, што будет все-таки справедливость. Я все-таки спадзяюсь, што людзі, якіх каты калечылі, будут атрымліваць кампенсацыю, бо якая яшчэ может быть падтрымка ахвяраў катаванняў, як не тое, што іхнія пакуты будзе кампенсаваны дзяржавай? І калісьці так будзе. Калісьці будуць помнікі на месцы страшных месцаў расстрелаў вязняў, тое, што рабілі чекісты на пачатку вайны. Калісьці гэта будзе. Свой да свайго па свае. Шаноўныя беларусы Варшавы, запрашаю а 14 гадзіне 5 ліпеня ў нядзелю да помніка Каперніка на традыцыйную акцыю беларусаў Варшавы. Будзьма разам. Свой да свайго па свае. 26-27 адбылася абсалютна закрытая сустрэча паміж Лукашэнкам і Пуціным валдайскай рэзідэнцыі расійскага дыктатара. Гэта было дастаткова нечакана, вы ведаеце, што вельмі актыўна пачаў працаваць на паўночным кірунку, на беларускім кірунку для Украіны прэзідэнт Украіны Зеленскі. Его выступ расценили все як ультиматум. Вось. И, в принципе, была пагроза того, что павялічыцца тэрыторыя, дзе адбываюцца вайсковыя дзейнасці за кошт Беларусі. Візіт Лукашэнкі в Россию был таксама досыць нечаканы. Ніякай інфармацыі няма аб тым, што адбывалася на працягу 2 дзён, калі два старых і страшных чалавека, якія кіруюць сваімі дыктатурамі, сустракаліся. Нейкія версіі там гуляюць па свету. Але ж казаць, ну, няма тут пра што пакуль казаць, таму што можна абмежавацца мне толькі некалькі сказамі. Бо я нагадваю, што тая катастрофа, якая сёння ёсць ва Украіне, яна закладалася і сустрэчамі паміж Пуціным і Януковічам. І, конечно, то, што ўжо адбылося гэта даўно, больш 10 гадоў таму назад, вось, ніхто не ведае, пра што яны і як дамаўляліся. Тое ж самае сустрэчы Лукашэнкі і Пуціна. Я думаю, дамаўляліся аб тым, аб чым. Яны працуюць давно, гэта будучая вайна. І другое — это тое, што пасля гэтага Лукашенко полетел в Пекин, в Китай, вот, што абсалютна не чакалі аналітыкі, назіральнікі. Дадам яшчэ, што вельмі глупа себя паводзяць наогул аналітыкі, таму што, па-першае, чамусьці яны перабольшваюць магчымасці Украіны, якая сама вельмі ўразлівай сітуацыі, і другое, канешне, ну, просто вельмі глупа казаць, што Лукашенко збег, таму што спалохаўся. Это вельмі глупа, конечно. Хаця, калі людзі адшукалі нейкія выбары ў 2020 годзе, это при тым, што выбараў не было з 96 -го года в Беларусі, і все это ведалі, і нават Расея не дасылала сваіх назіральнікаў, тому што было зацікаўлена в тых актарах, якія як чорці з табакеркі выскочылі ў 20-м годзе, то баюся, што і вайну некаторыя людзі будуць вітаць, не разумеючы, што яны робяць. Ну а все гэтыя тыпу аналіз, што Лукашенко спалохаўся, кудысьці збег, это, конечно, смеху варта, только смеяться не вельмі хочется. Бо і в Москве, і в Пекине Лукашенко зараз працягвае падрыхтоўку да вайны. Свой да свайго па свае. Шаноўныя беларусы Варшавы, каму трэба кветкі, звяртайцеся да крамы па продажу кветак по адресу Кабельская, 6, раён Ронда Вятрачны. Вельмі файныя букеты на замаўленне, файныя кветкі. Свой да свайго па свае. Ну, четвертая падзея — это чарговая ілюстрацыя того, да якой ступені свет вырашыў стаяць на галаве. Вось, 23 чэрвеня рэзалюцыя Сената США, якая забараняе прэзідэнту Дональду Трампу праводзіць баявыя дзеянні супраць Ірана без дазвола Кангреса. Ну, дастаткова рашэнне такое безглуздае, таму што вельмі зараз напружаная сітуацыя, толькі-толькі заключана было хісткае перамір'е паміж Іранам і ЗША. Вось, толькі упалі кошты на нафту сусветныя. Вось, а тут все-таки Сенат продавил гэтую резолюцию, і натуральна, што дастаткова такая двухсэнсоўная ситуация атрымліваецца, потому что это решение, оно потребует уже откликания всех американских войск от Ирана. Ну и в той же краіне, в США, 27 чэрвеня на чэмпіянаце света по футболу, я нагадваю, што ідзе чэмпіянат света в трох краінах: Мексікі, США і Канадзе. І на вялікі жаль, людзі значна больш цікавяцца гэтым чэмпіянатам, чым, напрыклад, войнамі, якія зараз ідуць, іншымі страшнымі працэсамі. І вось там 27 чэрвеня загадзя было запланавана, што будзе в Сіэтле рекламный матч так званай годнасці по рекламе ЛГБТ. Вось. Але жребий показал, что будут сустракацца две мусульманские краіны, Египет и Иран. Яны запатрабавалі ад ФІФА, каб адмянілі мерапрыемствы. Але ж ФІФА поступила чыста бюрократычна, і атрымалася, што адмовілі аб тым, каб адмяняць рэкламныя мерапрыемства. Але ж яны практычна не адбыліся. І не таму, што вось гэтая супольнасць, не бальшавікі, яны маюць літасць хоць да кагосьці. Калі там былі нейкія беларусы ці іншыя еўрапейцы, то все трибуны были бы веселцы, весь Сиэтл стоял бы на вушах. Вось, я думаю, просто трывіяльна і просто побоялись. Потому что что такое исламский фундаментализм, яны ведаюць. Это сёння все вот гэтыя меншасці в Европе, яны аб'яднаныя, вельмі так складаны, все гэта зроблена, і типа яны саюзнікі. Але ж, ну, актывісты ЛГБТ, яны ж ведаюць, якімі саюзнікамі. з'яўляюцца для них мусульмане. І взяли і отошли. Что, між іншим, я думаю, добре, тому что и так то, что ФИФА адмовіў і Ірану, і Егіпту аб тым, каб не было рэкламы ЛГБТ на іхнім матчы, і так будет выклікаць вялікую ненавісць да гэтага руха ва всех мусульманскіх краінах. Кому это трэба, я не ведаю, потому что гомасексуалізм есть і там, але ж ён не лічыцца чымсьці прагрэсіўным ці тым, што трэба прапагандаваць. Наогул, от гэтай падзеі, як і выказванне Зеленскага в адносінах Беларусі, яны вельмі цесна звязаны з той барацьбой, якая ведецца сёння в заходнім свеце з палітыкай Дональда Трампа. А ў яго таксама быў добры момант на гэтым тыдні. В Колумбии досыць нечакана все-таки перамог его союзник, перамогшы сённяшнюю ўладу, будзе прэзідэнтам Колумбії прыхільнік Дональда Трампа, які Дональд Трамп і падтрымаў на выбарах, правы палітык. Таму не все кепскае сёння ў Дональда Трампа. І паміж рэзалюцыяй Кангреса і матчам, які мусіў падтрымаць прапаганду ЛГБТ, все-таки нашліся добрыя навіны і для прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, калі ласка, падтрымайце мой YouTube канал, калі магчыма, фінансава. Спасылка под гэтым відэа. Свой да свайго па свае. 22 червня 138 годов с дня нараджэння Александра Цвікевича. Это выбітнейшы беларускі палітычны дзеяч, навуковец. Ён был кіраўніком рады БНР. Вось, неабачліва в 25 годзе вернулся в Беларусь. І уже в 30 годзе трапіў пад камуністычныя рэпрэсіі. Спачатку его выслалі, а пасля другі раз пасадзілі уже не в Беларусі і расстреляли. 23 червня, 88 годов с дня нараджэння Юрася Хадыкі. Я Юрия Викторовича назвал Юрасем, потому что он и сам себя так называл падчас нашай хвалі нацыянальнага адраджэння. Это выбітнейшы беларускі палітычны дзеяч, адзін з кіраўнікоў БНФ і выбітнейшы беларускі навуковец. Адзін з першых палітвязняў, таму што якраз па выніках весны 96 -го года апынуліся в СІЗА, дзе атрымалі галадоўку. На вялікі жаль, уже будзе 10 гадоў, як Юрась Хадыка в небеснай Беларусі. Вельмі шмат што зрабіў, вельмі цікавыя былі ягоныя не толькі палітычная дзейнасць. Ён был адным са стваральнікаў музея при Академии наук старажытнага мастацтва Беларусі. Вось, ягоныя лекцыі паўплывалі нават на его апанентаў, потому что он был прыхільнікам хрысціянскай дэмакратіі. 24 червня 126 годов с дня нараджэння Кузьмы Чорнага. Мікола Рамановскі, его сапраўднае імя і прозвішча, гениальный беларускі літаратар, якога схапіла НКВД і вельмі моцна катавала, его сажалі на кол нават. Гэта некалькі месяцаў працягвалася. Практычна все здароўе у яго гэтым забралі, і не гледзяч то, што его выпусцілі, в 44 годзе его не стало. 25 червня 121 год с дня нараджэння Петруся Броўкі, вядомейшы беларускі паэт, літаратар, кіраваў Беларускай энцыклапедіі, всем вядомы. І калі я был студэнтам, нас паслалі якраз развітвацца з Петрусём Броўкам, потому что ён был пры ўладзе. 27 чэрвеня 117 гадоў з дня нараджэння Сергея Знаёмова. Ну, сапраўднае імя пры нараджэнні Сергей Клопов. Не думаю, што гледачы ведаюць гэтага беларускага паэта і журналіста. Все вельмі проста, таму што трапіў дастаткова маладым пад рэпрэсіі. І, на вялікі жаль, нават невядома дата смерці. Таму што, хутчэй за ўсё, он просто был расстреляны в 44 годзе, хаця ёсць іншыя такія больш рамантычныя версіі, што быццам бы яму удалося збегчы з ГУЛАГа. 27 чэрвеня 75 гадоў з дня нараджэння Рыгора Кейко. Гэтага беларускага мастака, ён сябра быў суполкі Пагоні, палітвязня, потому что его незаконно репрессовали за День воли 97 года. Одного з заснавальнікаў руха салідарнасці «Разам» я ведал вельмі і вельмі добра. Вось уже і юбілей у дзядзькі Рыгора. Але уже 12 гадоў, як ён уже в небеснай Беларусі. Мы памятаем пра Рыгора Кейко, мы памятаем пра яго внёсак, каб беларуская нацыя вызвалілася. 28 чэрвеня дзень памяці Янкі Купалы. В 42 годзе НКВД забіла Янку Купалу в Москве. Калісьці пра гэта будуць ведаць все беларусы. 28 чэрвеня дзень памяці Степана Мельніка. Расстреляны НКВД, вядомы беларускі навуковец, он был биологом, был членом-корреспондентом Академии наук Беларуси. 27 чэрвеня дзень памяти Михася Явора. Это Михаил Карась, такое его сапраўднае прозвішча. Гаротны лёс был у гэтага хлопца в заходняй Беларусі. Я удзельнічаў калісьці в акцыях его памяти, потому что ён в 33 годзе здзейсніў суицид, забіл сябе. Ён хварэў на сухоты, таму не мог ажаніцца з каханай. І гэта давяло до того, что он себя забил, и практически все его вершы были спалены падчас Другой сусветнай войны. Засталось только тое, что надрукавана была в заходняй беларускай прессе. 26 чэрвеня дзень памяти Зеліка Аксельрода. Гэта вядомы беларускі паэт і дзеяч, які пісаў на ідыш. Был якраз ён расстреляны 26 чэрвеня 41 года, потому что арыштаваны был якраз напередадні войны. І он супярэчыў Лунькову на паседжанні яшчэ в маі 41 года, які сказаў Луньков, што габрэйскія пісьменнікі ничего значного не зрабілі, няма у них внёскаў в культуру. Гэта і закончылася тэрмінам і расстрэлам. 23 чэрвеня дзень памяці Міколы Байкова. Таксама загінуў ад камуністычных рэпрэсій. Гэта вельмі вядомы беларускі навуковец, мовазнаўца. Таксама абставіны, ці расстралялі его в 45 годзе, ці закатавалі в Менску. Абставіны смерці не до конца вядомыя. 23 чэрвеня дзень памяці Владимира Печеты. Вельмі знаны в свеце навуковец з фантастычным лёсам, его бацька серб з Босніі і Герцеговины, маці украінка, лишь ён стаў выбітнейшым беларускім навукоўцам. Нагадаю, што ректарам БДУ ён быў з 21 по 30 год, а в 30 годзе пачаліся ягоны уже пакуты ад камуністаў, таму што чекісты зрабілі крымінальную справу. Уратавала его все-таки от тюрьмы то, что он был сусветна вядомы. Есть такая версия, что сам Бекеш Чехословаччины у Сталина пытался, где Печета, и Печету показали замежнікам, что его уратавала от расстрела тады. Але ж все роўна пераслед, конечно, падарваў здароўе, і ён шмат што яшчэ бы зрабіў, калі б не камуністычная ўлада. Ну і 22 чэрвеня дзень памяти Радзіма Гарэцкага. Уже год, як в небесной Беларуси этот выбітнейшы прадстаўнік рода Гарецкіх. Я его вельмі добра ведаў. Чалавек, который шмат што зрабіў, ён і академік Академіі наук, яго шмат манаграфій, ён вёл вельмі цікавыя накірункі в навуцы, быў сапраўды вельмі высокакваліфікаваным геолагам, што не дзіўна, бо его бацька Гаврила Иванович таксама был выбітнейшым геолагам. Але ж першую чаргу. Трэба ацаніць тое, што гэта быў таксама адданы грамадскі дзеяч, адданы ідэям беларускага адраджэння. Ён і ачольваў згуртаванне беларусаў света «Бацькаўшчына» і был адным з сустаршыняў з'езда за незалежнасць і был в теневом кабинете Зенона Поздняка, в теневом кабинете БНФ. Светлая память Радзіму Гавриловичу. Беларусь все-таки вызволится. Жыве Беларусь!